Цяпер слова кахаць выкарыстоўваецца часцей у рамантычным кантэксце, але ў народнай мове і літаратуры можна ўбачыць досыць прыкладаў кахання, напрыклад, да дзяцей, бацькоў, айчыны, радзімы ці нават свабоды. Ой, каханы татачка, толькі ж уцешся, матуля каханая, мілы друг і брат каханы, госці мае каханыя. О, бацькаўшчына, я кахаю і вечна думаю аб табе. Кахаў ты родны край, дзе цемра, здзек пануе. Няхай тыя ўставаюць рана да зары, што свабодачку кахаюць, а ты, браце, спі. Таму каханне – гэта не толькі рамантычнае пачуццё, але і высокае пачуццё любові да блізкіх, радзімы ці нейкіх абстрактных паняткаў. Напэўна, недарэчна кахаць толькі звычайныя прадметы, хаця, калі ў вас асабліва высокія пачуцці да вашага крэсла, то не ведаю. Але вы дакладна можаце казаць сваім каханым «я цябе люблю» і не баяцца кахаць радзіму ці блізкіх.